фінальнае спаборніцтва нацыянальнага музычнага конкурсу «Песні маёй краіны» працягваюць юныя калядоўшчыкі. Ансамбль «Калыханка» з мястэчка Міханавічы. Дарэчы, гэты калектыў таксама быў запрошаны асобным рашэннем журы. Сустракайце! Нарэшце мы даехалі ў Міханавічы. Тут знаходзіцца ўжо знаёмы нам калектыў «Калыханка». Пойдзем і даведаемся, што адбылося ў жыцці калектыва. Зараз у Калыханкі ўжо ёсць свой прасторны і утульны кут. Дом фальклору з сапраўднай печкай. Тут і праходзяць рэпетыцыі. Пакуль бацькі на працы, дзеткі далучаюцца да беларускай культуры, гуляюць у традыцыйныя гульні, знаёмяцца з абрадамі. Калісьці сярод такіх жа малых была і Вікторыя, адна з першых удзельніц дзіцячага фальклорнага гурта «Калыханка». Зараз яна ўжо сама вучыць дзетак спяваць народныя песні ў калектыве «Жытніца». Я выхавалася, узгадавалася і ўзрасла якраз у калектыве «Калыханка» 7гадовага ўзросту. А скажыце, калі ласка, па вечарах галава не баліць, не? Ад музыкі. Бывае па-рознаму, але не. Гэта мне цікава, гэта я люблю, гэта маё, яно мне падабаецца. Што, па-вашаму, можа быць агульнага паміж выкладчыкам музыкі і касірам-кантралёрам? Ганна, як і Віка, больш за 20 гадоў выступала на сцэне разам з калектывам. Артыстычны досвед адчуваецца і да гэтага часу. Ганна можа заспяваць нават за касай, калі хто замовіць. Ганна і Віка і сёння сустракаюцца на рэпетыцыях гурта. Спяваюць ужо разам са сваімі дзеткамі. З цягам часу сама сабой пайшла завядзёнка збірацца ў доме фальклору вось так па-сямейнаму, каля печкі. Фольклор – это ж такая справа, яна ж не для абраных, она для ўсіх. Фольклор – это такое демократичное мастацтва, і таму хороша, калі тут мы вельмі любім, калі у нас тут збіраюцца і малыя дзеці пад нагамі мітусяцца, лётаюць, і пастаршыя дзеці, і бабуля, дзядуля, якая сядзіць каля печы, там назірае за ўсім там. Ларыса Мікалаеўна, нязменны кіраўнік «Калыханкі», упэўнена, што чалавеку наогул спяваць уласціва. Галоўнае развіць густ да спеваў. Густ да спеваў, да матчынай мовы, урэшце рэшт да беларускіх страваў, налепшым чынам усё гэта абуджаецца ва ўтульным асяроддзі дабрабыту і сям'і. За агульны стол «Калыханка» запрашае і ўсіх нас. У дзеда з бабай не было дзяцей. І дзед пайшоў у лес і з ліпы зрабіў хлопчыка. Піліпкам яго назваў. Бабка таго Піліпку у пялюшачкі укруціла, у калысачку палажыла і калыша. Піліпка, Піліпка. Піліпка пад бабіну песню спаў, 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 спаў і вырас вялікі. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Баю, баю, Петрачок, а на лето 7 дачок. Баю, баю, малое, а на лето
пі, бабулька, піди напійся, вийди на вулицю, да й похвалися, вийди на вулицю, да й похвалися. Ой, добра внучка, ёсць чым хваліцца, смачна гарэлка, можна і упіцца, Смачна гарэлка, можна й упіцца, а ў нашай бабкі яшчэ одна внучка, хлебушек месяц, калыску весяць, хлебушек месяц, калыску весяць. Ансамбль «Калыханка». Так, шановные гости, хотелось, каб вы подзяліліся сваімі ўражаннямі ад выступлення самых юных удзельнікаў проекта. Вы знаете, я вот должна сказать, что смотрела на вас, слушала и почему-то вспомнила свою бабушку, которой уже нет, к сожалению. Вспомнила ее рассказы, как мы сидели на печке, как она мне рассказывала, когда они ходили на танцы. И, представляете, в деревне была всего одна юбка, в которой можно было танцевать. Вспомнила себя маленькой. Это так здорово, когда есть память. И вы даете возможность об этом не забывать. Спасибо вам. Добрый вечер, Калыханачка. Рады вітаць вас зноў. Я віншую вас з выхадам у фінал. Хочацца шмат добрых слоў сказаць вам, але вы ведаеце, на жаль, абмежаваны час. Ну, калі вы тут спявалі, я пераканалася ў тым, што вось гэтыя маленькія немаўляткі праз шмат год прывядуць у ваш калектыў сваіх дзетак. І мне такая склалася думка, што беларускія народныя песні, песні маёй краіны будуць наваць вечна. Дзякуй вам вялікі і ад усёй душы поспехаў вам. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй. Звяртаем увагу на вынікі глядацкага галасавання.